побрчане на які каля тыдню лічыўся як зніклы безвестак знайшлі забітым як паведамілі правааххунікі яго цела было закапанно ў двары нежылога дома нагадаем 44охгадовы жыхар бабруойску які раней прыцягваўся да адказнасці за незаконная валютнаобменной аперацыі знік другога снежня правааххунікі высветлілі что факт знікнення чалавека носіць крымінальны характар каб раскрыць злачынства супрацоўнікам крымінальнага вышуку спатрэбілася 8 дзён чалавек якога міліцыянерры подазраюць у забойстве затрыманы гэта 38х раней суддзімы жыхар баб-рууйску. Па інфармацыі правааххунікаў зараз ён дае прызнальныя паказані, Ён жа паказаў месца, дзе закапаў чалавека. Па словах аператыўнікаў ёсць дастаткова інфармацыя лічыць, што забойства было здзейнеена з мэтай забалодаць грашыма, якія былі ў пацярпелага. Заведзена крымінальная справа.